Тэатр і маскі практычна сінонімы, але ва ўмовах эпідсітуацыі, якая па-ранейшым дыктуе свае правілы і вымушае быць асцярожнымі, маскі замянілі на ахоўныя, медыцынскія. І дыстанцыю сацыяльную усталявалі, тым самым зменшыўшы колькасць гледачоў. Бяспека найвышэй за ўсё. Наперадзе жывая сустрэча з брастаўчанамі. Пасля 3 месяцаў вымушанага перапынку артысты драмтэатра засумавалі па жывых эмоцыях гледача ў зале. Глядач, у сваю чаргу, заўсёды адказваў узаемнасцю. І сёння пра гэта сведчаць ужо раскупленыя квіткі. Хоць прэм'ера адбудзецца толькі ў нядзелю. Всех желающих мы ждем в июле месяце здесь в театре. Это будет несколько постановок и 5, и 8, и 11, и 17, и 19, прежде чем театр уйдет на каникулы. Вот. За время такого отсутствия контакта со зрителями мы осуществили постановку 2 премьер. Это «Не покидай меня», который мы увидим 5 числа, и «Тихий шорох уходящих шагов», 2 спектакль. Эти 2 премьеры будут показаны в ближайшее время. Заўзятых тэатралаў чакае прэм'ера яшчэ і ўвосень. У спектаклі будзе задзейнічана вялікая колькасць акцёраў. Артысты драмтэатра рады аднавіць сустрэчы з гледачом і пачаць працу ў звыклым рэжыме. Все пройдет, как говорил царь Соломон, пройдет и это. Проходят плохие времена. Мы с радостью ждем наших зрителей к нам в гости обратно. Особенно наших заядлых театралов, которые нас любят и помнят, надеюсь. Надеюсь, не забыли. У суботу з нецярпеннем чакае гасцей брэсцкі тэатр лялек. Артысты пакажуць юнаму гледачу адноўлены спектакль. У зале на 233 крэслы плануюць змясціць 100 юных гледачоў і іх бацькоў. І зноў жа меры бяспекі. Ахоўныя маскі прадугледжаны. Цікавыя карысныя баўленні часу тут гарантуюць. Мы очень ожидаем нашего зрителя. Подготовили для них спектакль «Умная собачка Соня» по мотивам произведения Андрея Усачева, одноименному произведению «Умная собачка Соня». Спектакль про маленькую собачку, которая станет прототипом для маленького ребенка, который через сопереживание главной героини сможет почувствовать, что такое одиночество и как с ним бороться. Вяртанне да звычайнага фармату сустрэчы на тэрыторыі тэатру, а не ў онлайн-рэжыме. Навіна добрая, тым больш, што наперадзе паказы прэм'ер. Але збіраючыся бавіць час культурна, варта памятаць пра бяспеку. Софія Бережная, Алексей Рыбкін, Александр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».